Яго жыццё магло быць бліскучым. Нашчадак графа Анры Тулуз-Латрек мог стаць вайскоўцам, юрыстам альбо лекарам. Але ён увайшоў у гісторыю як выбітны мастак, чые плакаты і карціны славілі бесклапотнае і шыкоўнае жыццё так званай прыўкраснай эпохі – Бель-эпок. Дух Мулен Руж цяпер у Гомлі, а дэталі у Олега Рудавусава. Праз дзіцячую траўму ён не вырас вышэй за 152 сантыметры, але стаўся выбітным мастаком-постімпрэсіяністам, маючы асноўнае – талент, працаздольнасць і выдатнае пачуццё гумару, уключна з самаіроніяй. У 20 гадоў нашчадак графскага роду Лётрек сышоў з дому на Манмартр, у баемны раён Парыжу, поўны кавярняў, кабарэ, салонаў і рэстаранчыкаў. Сярод цыркачоў, артыстаў, прастытутак і сутэнёраў ён адчуў сябе вольным, а героі Манмартру сталіся натхненнем Тулюз-Лётрека як мастака. Лично мне очень импонирует та легкая ирония, которая всегда присуща этому художнику. Тот баланс такой простоты восточной. Это связано с его увлечением японской культурой и, в общем-то, японской живописью и графикой. И, конечно, его взгляд на такой достаточно для нас неизвестный кусок жизни Парижа конца 19 века. Фінал звышнасычанага жыцця трагічны. Тулюз-Лётрек памёр у 37 гадоў на руках у сваёй маці ў радавым замку ад пранцаў і алкагалізму. Да прызнання і славы мастак, якога пры жыцці не надта цанілі крытыкі, не дажыў некалькі гадоў, а ягоныя працы паслужылі адпраўным пунктам для жывапісу ар-нуво. На выставе ў Гомлі можна ўбачыць больш за 50 літаграфіяў. Для нашего города это, конечно, вельмі важная падзея, потому что высокое мастацтва – это наш крок у еўрапейскую культуру. Потому что зараз розныя матылькі, крокодилы, копіі егіпецкага искусства, яны не фармуюць тую культуру, тую высокую культуру, да якой мы павінны цягнуцца. Разгледзець спадчыну творчага генія гомельцы змогуць да канца гэтага года. Олег Рудавусаў, Белсат.